Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, у мікрафона Рудзі, і значыць час для гульнявых навін. Немагчыма абысці тэму гульнявых шоу, дзясятак якіх прайшоў на гэтых выхадных, а аб'ём новай інфармацыі зашкальвае. Каб хоць частка трапіла ў нашыя гульнявыя навіны, таму распавяду пра галоўнае на наш погляд. Цалкам запісы двух вялікіх выстаў з каментарыямі Рудзі і Віталія Ляхновіча можаце паглядзець на нашым канале ў раздзеле жывых трансляцый. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! Адбыўся анонс сёмай цывілізацыі. Распрацоўшчыкі з Firaxis Game апублікавалі невялікі кінематаграфічны трэйлер. Кіруйце, зрабіўшыся адным з шматлікіх легендарных лідараў у сусветнай гісторыі. Стварайце сваю цывілізацыю, пашырайце тэрыторыю, будуйце гарады і архітэктурныя цуды, ваюйце ці супрацоўнічаеце з цывілізацыямі-канкурэнтамі дзеля росквіту і даследуйце далёкія куткі нязведанага свету. Ці зможаце вы пабудаваць імперыю, якая вытрымае выпрабаванне часам? Рэліз сёмай цывілізацыі адбудзецца ў 2025 годзе на ПК і кансолях. Геймплей гульні пакуль не паказалі. Старонка ў Steam даступна ў Беларусі. Remedy падрыхтавала сюрпрыз для аматараў Alan Wake 2. Дадатак Night Springs выйшаў у дзень прэзентацыі 8 чэрвеня. Акрамя таго, кампанія абвясціла, што гульня такі з'явіцца на фізічных носьбітах. Night Springs распавядзе аб аднайменным тэлешоу. Дадатак разбіты на 3 эпізоды, у кожным з якіх свой галоўны герой. Персанажы знаёмыя прыхільнікам Remedy, але студыя падкрэслівае, што гэта своеасаблівыя водгаласы, архетыпы, заснаваныя на ранейшых выявах. Троіца наступная. Фанатка нумар 1 дзіўна падобная на афіцыянтку Роуз Мэрыгольд. Другі акцёр у адных светах вядомы як Шон Эшмар, а ў іншых як шэрыф Тім Брейкер. Трэцяя гэта сястра, якая нагадвае Джесі Фейден з Control. У праграме забаў значыцца баі і галаваломкі сярод знаёмых, але змененых дэкарацый. Аўтары таксама абяцаюць логіку сну, нечаканыя павароты ў духу творчасці Алана Уэйка і новыя эксперыменты, такія як інтэрактыўная аркадная гульня і комікс. У 2024 годзе прыбудзе і другі дадатак The Lake House. Яго прысвецяць сакрэтнаму урадаваму комплексу на беразе возера Колдран. Абодва пашырэнні будуць прадавацца асобна і ў складзе сезоннага абанемента. Нагадаю, гульня недаступна ў Беларусі і ёсць толькі у ЕГС. Выдавецтва Warner Bros. Games разам з распрацоўшчыкамі падрыхтавалі трэйлер Гаррі Поттер Quidditch Champions. Тут нам прапануюць гуляць у любімую шматлікімі чарадзеямі спартыўную забаву Quidditch. Геймеры могуць узяць на сябе ролі загоншчыка, паляўнічага брамніка ці лаўца і ў цэлым наборы гульнявых рэжымаў. У тайтл зашылі знаёмыя прыхільнікам лакацыі, персанажаў і мноства адсылак. Гаррі Поттер Quidditch Champions наведае асноўныя платформы і свет. У дзень рэліза праект стане часткай каталога PlayStation Plus. Уладальнікам Hogwarts Legacy уручаць адмысловы бонус. Для гэтага неабходна ўвайсці ва ўліковы запіс Warner Bros. Games. Гульня выходзіць 3 верасня. Старонка Steam у Беларусі даступна. Таксама прадставілі новы геймплейны трэйлер экшена Phantom Blade Zero, які ствараюць для ПК і PlayStation на рухавіку Unreal Engine 5. Сюжэт навінкі раскажа пра змрочны свет, дзе элітны забойца пасля васкрашэння з мёртвых павінен знайсці загадкавага кіллера, які забіў патрыарха арганізацыі пратаганіста. Аўтары абяцалі паказаць у гульні спалучэнне кітайскіх баявых мастацтваў з тэмай акультызму. У свежым роліку якраз можна ўбачыць сутыкненне героя з рознымі жудаснымі стварэннямі. Дакладнай даты рэлізу Phantom Blade Zero пакуль няма, але затое наведвальнікі буйных гульнявых выстаў гэтага лета і верасня змогуць ацаніць дэма экшена. Яно будзе даступна і для гасцей Summer Game Fest. Студыя Massive Monster анансавала маштабнае абнаўленне да культысцкага рагаліка Cult of the Lamb. Яно атрымала назву Unholy Alliance. Галоўным новаўвядзеннем абнаўлення стане мультыплеерны рэжым, які абяцалі вельмі даўно. Ён дазволіць гульцам аб'яднацца ў лакальным кааператыве і адправіцца насаджаць свой культ у падзямеллях, знішчаць еретыкоў і разам шукаць новыя сілы для развіцця культу. Да нашага святога ягняці ў мультыплееры зможа далучыцца новы
новы бязбожны саюзнік казляня. Паплечнікі змогуць абменьвацца зброяй, синхронізаваць напады і павялічваць сваю моц, ваюючы спіна да спіны. Акрамя гэтага, Unholy Alliance дадасць у гульню новыя здольнасці, місіі, будынкі, рысы паслядоўнікаў, рэліквіі, карты Таро і шматлікае іншае. Чакаем 12 жніўня ў тым ліку і ў Беларусі. Уроцлаўская студыя Critical Hit Games і выдавецтва PlayOn на пачатку года анансавалі нуарны дэтэктыўны трылер Nobody Wants to Die. А зараз стваральнікі гульні выпусцілі геймплейны трэйлер, які дэманструе, якімі спосабамі наш дэтэктыў будзе расследаваць злачынствы і якія выпрабаванні яго чакаюць. Дзеянне гульні разгортваецца ў Нью-Йорку 2329 года. У гэтай змрочнай будучыні людзі атрымалі фактычную неўміручасць, навучыўшыся захоўваць свядомасць і пераносіць яе ў новыя целы. Аднак нішто не даецца бясплатна, ахвочыя прадоўжыць сваё быццё абавязаны плаціць подписку. Наш герой Джеймс Карра пускаецца ў пагоню за серыйным забойцам, які палюе на прадстаўнікоў гарадской эліты. У гэтым яму дапамагае юная паліцэйская аташэ Сара Каі. І нашым героям, якія выкарыстоўваюць прасунутыя тэхналогіі аж да перамоткі часу, маецца быць раскрыць шмат змрочных і небяспечных сакрэтаў. Nobody Wants to Die выйдзе на ПК і кансолях. Старонка Steam у Беларусі даступна. Адбыўся анонс Eric's Holmes The Stolen Dream стэлс-экшну ў сеттынгу пачатку 20-го стагоддзя. Гульцу чакае прыгода ў вялікім і суровым горадзе. Дзеянне праекта разгорнецца ў Eric's Holme, буйным паўночным горадзе, створаным у духу Скандынавіі пачатку 20-го стагоддзя. Гульня распавядзе гісторыю дзяўчыны Ханны, якая адпраўляецца на пошукі зніклага брата, што запускае ланцуг трагічных падзей. Распрацоўшчыкі паабяцалі, што гульцоў чакае захапляльная гісторыя, падзеі якой назаўжды зменяць жыццё герояў і лёс усяго горада. Тут трэба будзе даследаваць вялікія небяспечныя лакацыі, прабірацца праз вартаўнікоў і знаходзіць нестандартныя рашэнні ў складаных сітуацыях. У дэбютным трэйлеры можна ўбачыць геймплейныя кадры і фрагменты кат-сцэн. Рэліз гульні адбудзецца ў 2025 годзе на ПК і кансолях. Старонка Eric's Holmes The Stolen Dream даступна ў Steam, таксама ў Беларусі. Быў апублікаваны трэйлер ролевага баевіка Black Myth Wukong. Распрацоўшчыкі абвясцілі аб адтэрміноўцы гульні на Xbox Series. Ім трэба больш часу, каб аптымізаваць усё і дабіцца найлепшай якасці гульні. Новую дату рэліза пакуль не назвалі, але стваральнікі прынеслі прабачэнне гульцам і паабяцалі зрабіць чаканне як мага карацейшым. Геймерам, апроч стандартнай версіі за $60 у Беларусі, напрыклад, прапануецца палепшанае выданне Deluxe за 70. У яго ўключана унікальная зброя, рыштунак і саундтрэк. Рыхтуецца таксама каробачнае выданне, у тым ліку калекцыйнае, якое ацанілі ў $400, а бонусам папярэдняга заказу стане пунцовы бурдзюк першапраходца. Выхад гульні 20 жніўня. Чакаем. Microsoft і ID Software анансавалі Doom The Dark Ages. Дзеянне шутера разгорнецца ў сеттынгу, падобным на сярэднявечча. Цёмнае стагоддзе раскажуць папярэднюю гісторыю ката лёсу, паралельна закідваючы персанажа тонамі вырадкаў. Геймеры даведаюцца аб сапраўднай прычыне лютасці пратаганіста і на ўласныя вочы ўбачаць, як ён стаў самым страшным кашмарам пекла. У баі Doomguy спадзяецца не толькі на фізічную сілу, але і на шырокі арсенал зброі. Персанаж носіць з сабой дакладны драбавік, а таксама ўжывае новыя цацкі накшталт ланцуга і сумесі шчыта з бензапілой, якія можна кідаць нібыта Капітан Амерыка. Калі канфлікт разрасцецца да касмічнага маштабу, кат залезе ў вялізнага робота, чые масіўныя кулакі з лёгкасцю раздушаць нават самых моцных дэманаў. Ну і, канешне, гармата, што страляе перамолатымі чарапамі, найвышэйшы клас. Doom The Dark Ages наведае ПК і кансолі ў 25 годзе. Таксама гульня зазірне ў Game Pass. Быў падрыхтаваны свежы трэйлер South of Midnight з дэманстрацыяй геймплея. У ім рыбакіты і галоўная гераіня працуюць разам, каб не стаць абедам гіганцкага алігатара. Нагадаем, у аснове South of Midnight ляжыць міфалогія амерыканскага поўдня, а дзеянне гульні разгорнецца ў паўднёвых раёнах выдуманай версіі ЗША. Пасля страты маці дзяўчына Хейзл стала так званай ткачыхай, майстрам-чараўніком, здольным аднаўляць разарваную сувязь і лячыць злом
стомленых духаў. Як відаць, у роліку яна таксама умее маніпуляваць энергіяй, каб змагацца, парыць у паветры і гэтак далей. Кампанію Хейзел у яе нялёгкай прыгодзе складзе здаравенны сом. На сваім шляху гераіня сустрэне яшчэ нямала казачных істот. Напрыклад, таго ж двухпалага Тома, сляпога алігатара альбіноса памерам з востраў. Як адзначылі распрацоўшчыкі Compulsion Games, у гульні лінейная, але шырокая структура. Карыстальнікі змогуць прытрымлівацца выключна сюжэта, аднак тыя, хто прагне большага, таксама знойдуць сабе заняткі. На лакацыях можна знайсці прыхаваную валюту і сакрэты. Souls of Midnight убачыць свет у 25-м годзе на асноўных платформах. Тайтл патрапіць і ў падпіску Game Pass. Свет убачыў першы трэйлер Dragon Age The Whaleguard. Водгукі ў роліка, мякка кажучы, неадназначныя. Прыхільнікаў серыі збянтэжылі візуальны стыль і несур'ёзны тон відэа, і я не магу з імі не пагадзіцца. Галоўныя героі The Whaleguard – тытульныя вартавыя заслоны, ваш персанаж і 7 кампаньёнаў. Па словах распрацоўшчыкаў з BioWare, жудасны воўк, ён жа Солас, па-ранейшаму гуляе важную ролю ў сюжэце, але вартавым нададзена так шмат увагі, што студыя вырашыла змяніць падзагаловак Dreadwolf. Аўтары таксама згадалі, што вы зможаце не толькі сябраваць з паплечнікамі, але і заводзіць раманы. Зразумела, кожны страж нададзены унікальнымі баявымі ўменнямі і дрэвам паляпшэнняў. Dragon Age The Whaleguard стартуе восенню 2024 года на ПК і кансолях. Прэм'ера геймплея адбудзецца сёння, у аўторак. Падрабязней пра яго пагаворым у наступных навінах. Stalker 2 Heart of Chernobyl абзавёўся свежым геймплейным трэйлерам. Каманда GSC Game World паказала некалькі тыпаў зброі, насельнікаў зоны, велічныя разваліны і таямнічыя лакацыі. Відэа нездарма атрымала назву «Час магчымасцяў». Яно прадэманстравала бязмежную кучу заняткаў, даступных гульцам, і падсвятліла нелінейнасць сюжэта. Stalker 2 выйдзе 5 верасня на ПК і Xbox, у тым ліку у Game Pass. Гледачы ўбачылі чарговы трэйлер Fable без чыстага геймплея. Гульня хаця б атрымала акно рэліза, але фанаты ў замяшанні ад перспектывы застацца без рэдактара персанажа. Ролік зноў пабудаваны як інтэрв'ю. На гэты раз з камерай гаворыць герой у адстаўцы Хэмфры. Апавяданне пабудавана так, што мужчына калісьці ведаў галоўную гераіню гульні і расказвае пра яе подзвігі. Пастаноўка відэа і збянтэжыла фанатаў. Усё выглядае так, што ў Fable мы пры любым раскладзе будзем гуляць за загадзя створаную распрацоўшчыкамі дзяўчыну. Рэдактар персанажа ў серыі няхай і не з'явіўся адразу, але ў апошніх частках хаця б можна было выбраць пол. Трэйлер таксама намякае, што вернецца сістэма кармы. У залежнасці ад учынкаў пратаганіста навакольныя будуць альбо ўзносіць, альбо ненавідзець. Рэліз Fable чакаецца недзе ў 25-м годзе на ПК і Xbox. З першага дня гульня трапіць у каталог Game Pass. Наступная Gears of War E-Day стане прыквелам і раскажа пра самую галоўную падзею ў гісторыі планеты Сэра і не толькі. Назва гаворыць сама за сябе. E-Day або Дзень разлому. Паўнамаштабнае ўварванне арды саранчы на паверхню і пачатак вайны супраць чалавецтва. Усяго за 26 гадзін было знішчана 25% насельніцтва планеты. Гуляць мы будзем зноў за Маркуса Фенікса, якога суправаджае дом Сантьяга. Аўтары хочуць, каб гульцы ўбачылі саранчу вачыма тых, хто перажыў дзень разлому. Дызайн перагледзелі ў бок жаху, каб ворагі не ўспрымаліся як гарматнае мяса, як было ў минулых гульнях серыі. Чалавецтва сутыкнулася з чымсьці страшным і нязведаным. Фанаты маглі адзначыць, што на зброі Маркуса усталяваны штык-нож, а не ланцуговая піла. Чалавецтва ваюе саранчою першыню, таму The Chainsaw Lancer яшчэ не вынайшлі. Аднак аўтары шасцяронак адзначылі, што распілаваць кагосьці ўсё ж у гульні дадуць, як даніну традыцыі серыі. Гульцы на свае вочы ўбачаць фарміраванне сувязей паміж Маркусам і Домам, якія ў арыгінальнай гульні ўжо паўстаюць сапраўднымі братамі па зброі. Заяўлена падтрымка трэсіроўкі прамянёў, абноўленыя тэхналогіі для адмалёўкі разбурэнняў і пашкоджанняў. На ўсялякі выпадак аўтары ўдакладнілі, што E-Day гэта не спін-офф, а паўнавартасная частка серый, проста размешчаная на пачатку храналогіі. Ад сюжэтаў з Gears 4 і Gears 5 студыя не адмаўляецца. Дата рэліза Gears of War E-Day яшчэ не абвешчана, як і спіс платформ. Амаль напэўна можна сказаць, што гульня зазірне на ПК і Xbox, але ёсць і чуткі аб рэлізе на PlayStation.
Падобна, што новая Perfect Dark выкараскалася з вытворчага пекла. Гульня зазірнула на прэзентацыю Xbox, прычым з геймплейнымі кадрамі. Дзеянне перазапуску адбываецца ў недалёкай будучыні. На свет абрынулася серыя катастроф, якая атрымала назву «Каскад». Цэлыя рэгіёны сталі непрыдатнымі для жыцця. Гіперкарпарацыя Core Mantis узялася за аднаўленне экалогіі ў Каіры. Туды адправіцца сакрэтны агент Джоанна Дарк, каб знайсці і затрымаць злачынца Дэніела Кэррінгтона. Распрацоўшчыкі абяцаюць набор місій, кожную з якіх можна праходзіць рознымі спосабамі. Паркур, гаджеты, стэлс, рукапашны бой і агнястрэл. Сярод шпіёнскіх дэвайсаў згаданыя імітатар галасоў і сканер NPC. Дата рэліза Perfect Dark невядома. Call of Duty Black Ops 6 выйдзе 25 кастрычніка. Шутер будзе даступны ў Game Pass з дня рэліза. Папярэднія заказы ўжо адкрыты на ўсіх платформах. Call of Duty Black Ops можна будзе купіць у двух выданнях, стандартным і пашыраным за $70 і $100 адпаведна. Але, як і раней, не ў Беларусі. Дзеянне гульні разгорнецца на пачатку 90-х. Сюжэт у духу шпіёнскага трылера раскажа пра здраднікаў, якія пракраліся ва ўрад ЗША, і атрадзе байцоў, якія спрабуюць адшукаць ліхадзеяў. У шутары з'явіцца Рассел Адлер і Фрэнк Вудс з папярэдніх частак. Над гульняй працавалі адразу дзве студыі, Treyarch і Raven Software. Распрацоўшчыкі заявілі, што місія атрымаецца прайсці рознымі спосабамі. Аўтары абнавілі механіку перамяшчэння, дадалі загадкі і магчымасць прымаць важныя для апавядання рашэнні. На рэлізе ў мультыплееры з'явіцца 12 карт для бітваў 6х6, 4х4 і 2х2. Акрамя таго, у франшызу вернецца рэжым зомбі з раундамі, у якіх давядзецца супрацьстаяць ордам погані. Аўтары паказалі паўнавартасны трэйлер, прадэманстравалі геймплейны ролік і паказалі скриншоты. Чакаем 25 кастрычніка, у тым ліку у Game Pass. На гэтым самага буйнога ўсё. Былі яшчэ не зусім інфармацыйныя трэйлеры тыпу Kingdom Come Deliverance і Star Wars Outlaws, цэлай прэзентацыі дзясяткаў інды-праектаў, і нават сёння яшчэ па выхадзе гэтых навін будзе з'яўляцца новая інфармацыя і відэа, але ж паспрабаваў сабраць для вас самы сок. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Падпісывайцеся на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу, ну і запісы жывых трансляцый на канале. Асаблівая падзяка спонсорам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!